Мінулы год быў багаты на грамадска-значныя падзеі. Выбары ў парламент, 75-годдзе вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, другія еўрапейскія гульні, 80-годдзе вобласці і тысячагоддзе Брэста. Працягваўся рэспубліканскі праект «Год малой радзімы». Пінск пачэсна нёс званне культурнай сталіцы Беларусі, а Брэст – культурнай сталіцы СНД. Усе падзеі, безумоўна, мелі ідэалагічнае забеспячэнне. І з гэтай работы ідэолагі і сродкі масавай інфармацыі справіліся. Благодаря слаженной работе наших идеологов, штатных работников, идеологов, которые работают на предприятиях, организациях, наших общественных организаций, объединений, партийных структур, нам удалось провести все мероприятия, важные, значимые, на высоком идейно-содержательном уровне. Большой скачок в плане качества, оперативности сделали наши региональные средства массовой информации. И прекрасно понимая вызовы, которые стоят сегодня на информационном поле, это не только оперативность подачи информации, но и подача этой информации в различных источниках. И нужно быть первыми, нужно быть объективными, достоверными. Поэтому наши журналисты действительно постарались, и одной из задач на следующий год мы видим возможность удержать эту высокую планку. І не толькі работай ад падзеі да падзеі жылі ідэалагічныя работнікі. У полі іх увагі і надзённыя справы. Штодзённы дыялог з насельніцтвам праз сродкі масавай інфармацыі, работа з грамадскімі аб'яднаннямі, сустрэчы ў калектывах. Очень важно, что наши работники, они видят реальную ситуацию, которая происходит в коллективах, потому что управлять данным процессом из кабинета невозможно. Надо видеть реальную жизнь. То есть здесь вступает в силу основной принцип. Принцип реального отношения к нашим людям. И вся идеологическая работа должна быть направлена максимально на то, чтобы люди чувствовали нашу поддержку и внимание. Канешне, ёсць і пытанні, на якія ідэолагам трэба звярнуць больш пільную увагу, у прыватнасці кадравыя. Канкрэтна ідэалагічныя задачы сёння выконваюць 56 штатных супрацоўнікаў, плюс яшчэ крыху больш за 1000 тых, хто вырашае пытанні ідэалогіі на прадпрыемствах і ў арганізацыях. Іх вучоба, фарміраванне кадравага рэзерву – тое, на чым трэба засяродзіць увагу. Неабходны і больш цесны кантакт з насельніцтвам, больш якасна несці інфармацыю і аб'ядноўваць людзей. І як адзначыў міністр інфармацыі Александр Карлюкевіч, не толькі на старонках газет і ў тэлерадыёэфірах, але і праз сацыяльныя сеткі. Трэба ісці за спажыўцом інфармацыі, за чытачом, за гледачом, за тымі, за слухачом. І гэта не значыць, што ў рэдакцыі папяровага выдання не трэба думаць пра розныя іншыя фарматы асяроддзя. Сёння сацыяльныя сеткі часам выконваюць у большай ступені мас-медыйную задачу, чым газета альбо часопіс, і нават электронныя сродкі масавай інфармацыі, тэлебачання, радыё. Вось на гэта, канешне, трэба не проста звяртаць увагу, а трэба гэтым жыць, гарэць і гэтым займацца. Рэгіянальным СМІ канкурыраваць з глобальнымі потокамі інфармацыі няпроста, але гэта і не варта, адзначаюць тыя, хто здолеў прыцягнуць увагу чытацкай аўдыторыі да сябе праз праекты, мясцовыя і цікаўныя. Проект «Открываем Каменец заново». Краеведческий проект с нашим известным краеведом Андреем Асташеней. Благодаря этому проекту на страницах газеты мы рассказали о 44 объектах Каменца. Но этот проект не остался только на страницах районки. Он перешел в интерактив. На базе известной международной программы, которая на любых платформах, на любом смартфоне находится, это Easy Travel. Нашим маленьким городкам ёсць пра што расказаць і што паказаць. Для ідэалагічных работнікаў была арганізавана невялічкая экскурсія па Пружанах з наведваннем некалькіх музейных пакояў. Таксама удзельнікі калегіі ўсклалі кветкі да помніка спаленым вёскам. Людмила Салзина, Тыгран Акопян, тэлерадыёкампанія «Брэст».